Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, і сёння у мяне для вас падрыхтавана, можа быць, нават шакуючая інфармацыя, і гэта будзе эфір, які увойдзе ў гісторыю як мінімум, таму што сёння мы будзем рассакрэчваць сапраўдную інфармацыю і разбураць міфы. Вось вы думалі, што жывых мертвякоў не бывае. Вы сумняваліся ў тым, што фільм «Жывыя мертвякі» гэта дакументальны фільм, што гэта неправда, гэта выдумка, гэта яшчэ што-небудзь такое. Дык вось не, гэта праўда. І адна з судзельніц гэтага дакументальнага, гэтага рэальнага жыцця, ці, можа быць, не жыцця, у нас сёння ў студыі. Днямі яе пахавалі, але яна здолела дайсці да студыі Еўрарадыё. Ганна Федаронак, сузаснавальніца фонду «Прытуляй мяне». Добрый дзень, Ганна. Як вам пачуваецца на тым свеце? Зміцер, мне сёння было такі жарт, сказалі: слухай, а ты для мертвяка так файна выглядаеш. І сёння, як я сюды ішла, я яшчэ так палічыла на пальцах і таксама сама сабой рассмяялася. Пахавалі мяне у аўторак, вот аўторак, серада, чацверг, я на трэці дзень уваскросла, як Ісус Христос. Вось так, вось бачыце, а вы сумняваліся. Я ўжо ладно думаю, там, што мы там усе праваслаўныя, каталіцкія, там ці яшчэ якія-небудзь атэісты, не верым у цуды, у нешта там пекла, там ці яшчэ што-небудзь. А вось вам жывы прыклад. Ці амаль жывы. Ну, тым не менш. Але жарты жартамі. Ганна, што насамрэч адбылося? Чаму ўзнікла гэтая тэма, што вось страцілі мы, пайшла з жыцця і гэтак далей? Ну, гэта было, напэўна, аўторак з раніцы. Мне даслала моя сяброўка, моя напарніца, падзельніца фонда Алеся, што ей сталі дасылаць. Не пісалі ўжо мне, таму што думалі, што, можа, і праўда, я памёрла. А ей сталі пісаць, што зрабілася, што з Ганнай, і сталі дасылаць гэтыя вось. Гэта было апублікована ў Твітары, на той аккаунт адразу закрыўся. Это вот фотаздымак і той, што я ў соцсеткі выстаўляла, вось. І потым людзі ў Частахове здымалі, што насамрэч гэта было ў Частахове, і яны насамрэч былі раскрэены, гэтыя аб'явкі. Такім чынам, зробім так больш дакладна інфармацыю агучым. З'явілася фота, нібыта зробленае недзе ў горадзе, у якім горадзе, на якой вуліцы, адразу было незразумела. Фота нейкага слупа ці тумбы з афішамі, і там вісела такая змрочная, чорна-белая аб'ява, дзе пазначалася, што Ганна Федаронак пайшла з жыцця, нават больш, больш трагічна гэта было, такі пад загалоўкам: яна дапамагала, а ёй дапамагчы не змаглі. І вось такая абвестка, што пайшла з жыцця, і не толькі там спачуванні, здавалася б, а трэба на пахаванне грошы сабраць. Так самае дзіўнае, што збіралі грошы на рэквізіты фонда, які ёсць рахунак фонда, і грошы быў паказаны рахунак фонда. Ну правільна, як жа ж будуць на ваш асабісты рахунак збіраць? Як вы потым здымеце гэтыя грошы на сваё пахаванне? Лагічна? Не, дык калі б гэта былі мошеннікі, то б яны збіралі на нейкія свае рэквізіты. А то гэта было... Я не магла зразумець, чаму, і потым сядзела, падумала трошкі хвілінку і вырашыла, што, напэўна, гэта зрабілі для дыскрэдытацыі, што вот глядзіце, Федаронак нават не гнушаецца тым, што збірае грошы на пахаванне для свайго фонду, каб дыскрэдытаваць мяне ў час выбараў. Іншае, я не ведаю, для чаго гэта было зроблена. Каб это без рахунка фонда, што збіраем на пахаванне, то можа там зразумела было. А то яшчэ выставілі рахунак фонда, але ж ніхто ні капеечкі не скінуў. Вось, я хацеў спытацца, пісаць-то, удакладняцца пачалі, што там з Ганнай, як там з Ганнай, а хоць капейку скінулі? Не, кажу адразу, ні адной капейкі. Вось, сябры пазнаюцца падчас вось такой сітуацыі. Вянок купілі.
Да вянка мы яшчэ дойдзем, але давайте трошечку вось звернемся до гэтага дня, калі прыйшла гэтая інфармацыя про ваш заўчасны адыход ад з нашага свету. Якая была ваша першая рэакцыя? Я не засмеялась, а заржала. Честно. Мне настолько было гэта смешно. Причем таким дэманічным хохотом. Так. Не, ну, калі без жарту, то я не спалохалась. Мне, правда, было... Я казаю, это жарт недалёкіх людзей. Вось, мне адразу гэта такое, боже мой, ну, няўжо няма крэатыву якога-нибудь іншага, то, ну, такое нешта... Ну, ну, такое. Добра. Ганна, а былі нейкія там спробы разабрацца, а чаму менавіта вы? Вот чаму, умоўна кажучы, не Латушку, вот про якога напісана у вас на майцы, там, я не ведаю, не Ціхановска, ну, можа, там іншае, там, можа быць, там іншых, там, кого, ці з вашай каманды, там, ці з іншых, там, вот чаму менавіта вы? Ну, тому что, ну, уже ж на Тихановску, на Латушку уже столько лайна лилось, правда, дискредитировали. Это такая новая... Ну, добра, я не хочу прыніжаць там ваш узровень вядомасці, крэатыўнасці і гэтак далей, ну, але, ну, как бы, ёсць, можа быць, там іншыя людзі, нават у вашай камандзе, там, ну, скажем, там, больш заўважна. Добра, першыя, там, другія месцы ў спісе, якія займаюць, чаму не на іх? Ну, напэўна, я не ведаю, чаму яны выбралі мяне, але ж, слухайце, у мяне тут ёсць две версіі, што ці гэтага б не зрабіла, ці гэта так называемае свае. Вось. Ну, калі свае. Ладно, з гыбнёй все зразумела. Хаця таксама ёсць нюансы, можа, вернемся. Калі казаць пра свае, што значыць свае? Ну, свае... Ну, свае гэта што? За што? Вот якую нагоду вы маглі даць? Я зараз не хочу агучваць гэтыя факты, якія ўжо ёсць, нават ёсць людзі, якіх я падазраю, і мне дапамагаюць зараз і нашыя, ну, не буду хто дапамагаюць, но людзі, которые прабіваюць гэтыя ўсе адрасы, і выйшлі трохі нітачкі трохі туды, куды я і падазравала, так што сёння я іду ў паліцыю, і гэтыя свае падазрэння буду агучваць ужо ў паліцыі. Вось. І мне там пишуць у Фейсбуку, што асабліва абавязкова потым раскажы, як высветліцца, што я абавязкова раскажу і фаміліі назову. Зараз я не буду называць гэтыя імёны фаміліі, але ёсць ужо такія... Трохі пазл складваецца. Што? Ёсць гэта зрабілі ворагі. Але ці ворагі габня, ці ворагі свае, гэта вось трэба зразумець. Таму што на вянку было напісана яшчэ, я только учора гэта перавяла, што там было на вянку на ленце напісана за благодарну, помню тыя моменты, проведенные вместе. Вот такое нешта, будем так казаць, што гэта тыя людзі, якія былі некалі разам са мной у 20-м годзе разам. З вами разам 20-м годзе, ці тыя, можа быць, людзі, якія прайшлі праз ваш хостел? Не, праз шэлтар, хостел, розныя рэчы. Праз шэлтар, тыя людзі, што прайшлі праз шэлтар, з тых людзей у мяне ворагаў няма, толькі адзін Чудзіновіч, той такі даўбануты, который, ну, ведаеце, што, але ён мне здаецца, каб ён настолькі даўбануты, што каб ён гэта рабіў, то ён бы рабіў гэта показываўшы вянок і сябе і прынёс. Вось. А гэта... Не, я не лічу, што гэта людзі, якія былі ў шэлтары, гэта я не дапускаю гэтай магчымасці, правда. Потому што ў мяне не засталося ні аднаго ворага, акрамя... І той Чудзіновіч, он мяне вораг. Ён просто трохі псіхічна нездаровы чалавек, будем так казаць. Вось. А гэта не. Я яшчэ хочу расказаць такую цікавую рэч. У 20-м годзе габня таксама рабіла. Такое. Вось. Такое самае. Не такое самае, но я зараз скажу. Яны ў соцсетках, пачаўся 20-й год, і яны ў соцсетках нейкая Алена Рудзіной, ну не, я ўжо не памятаю імя, яна напісала ўсюды, ну, это ж Паставы, Варапаева, это ж маленькі гарадок, маленькі пасёлак, усе ўсіх ведаюць, і на ўсіх гэтых нашых соцсетках стала пісаць, што вот я такая, мае фотаздымкі былі ўзяты з аднакласнікаў, дзе я ў купальніку, што я такая ўжо адбіла ў яе мужика, і што я кувыркалася з ім у пасцелі, ну вот такое ўсё, вось. І мне прыпісалі такія сексуальныя подвігі, а мне было тады 50 гадоў. Вось, але на той момант гэта было не смешна, таму што гэта было пад пагрозай быў мой брак. Дзякуй Богу, майго мужа хваціла розуму зразумець гэта ўсё, і я потым
завяла крымінальную справу, яе прынялі ўсё ў нашым РОВД, і яны далі мне адказ, што такого чалавека не існуе, і по этому адресу, IT-адресу яны не змаглі знайсці яго. Ну, конечно ж, выйшлі самі на сябе. Гэта было дыскрэдытацыя мяне, як того чалавека, які ў 20-м годзе падымаў раён увесь. Вось. І гэта была іхная спроба тады, а зараз, калі гэта зрабілі зараз яны, то яны вырашылі, што я ўжо, напэўна, старая для сексуальных подвігаў, так? І вырашылі мяне пахаваць. Ну, вось так, можа быць. Але вы сказалі про тое, што вот гэты здымак, ну, першапачаткова такі здымак можна было там фотамонтаж ці просто там нешта, ну, такое у адным экземпляры зрабіць, сфоткаць, даслаць і гэтак далей. Но вы кажаце, што потым такія ж вось абвесткі знаходзілі у Чыстахове. У Чыстахове, і людзі здымалі і прысылалі, што ёсць такія. А якое дачыненне Чыстахов мае там? Не ведаю. Не ведаю. Чаму? То бок, ну, калі вы ў Варшаве, калі і шэлтар ваш там умоўна ў Варшаве, дзейнасць ваша ў Варшаве, то чаму дзесьці там вот у іншым месцы? Ну, можа, паспрабавалі ў Чыстахове, там менш ну, небяспечна там, а потым ужо з вянком ужо сюды ў Варшаву. Ось давайте про вянок. Як, куды, дзе гэта вот, дзе яго, куды вам яго прынеслі, дзе паставілі, як это выглядала? Гэта было дзіўна, таму што я пасля гэтых абвестак я прыйшла на працу і што смяялася, я кажу, яшчэ ў старым шэлтары, мы яшчэ не пераехалі, а яны кінулі вянок ужо ў новы шэлтар, яшчэ дзе мы пераязджаем только на выходных. А я прыхожу на працу ў стары шэлтар і що так пажартавала, кажу, ой, я думала, тут вянкі пабачу ўжо. Ну, слухайце, і ну гэта быў такі жарт, я ж не ведала, што мой жарт абернецца насамрэч у праўду. Вось, а учора я была як это атрымалася? Учора я была на прыбіранні 9 гадзін. Я учора паехала ў паліцыю, але я учора не была вельмі занятая. Вось. І тут мне дасылаюць фотаздымак, гэты, который я ў соцсетках публікавала, і пішуць, ты што яшчэ там не пераехала ў новы дом, вось табе падарачак. Так. Я не зразумела і бачу, што таксама так на фотаздымку той дом, я ну ж ведаю ўсё. І я тады адразу пазваніла мужу, кажу, калі ласка, з'ездзі ты да того дому, пабач, ці насамрэч ён ёсць гэты вянок, ці гэта што гэта такое. Ну, ён адразу ж паехаў, праз мінут там недалёка было, праз хвілін 15 ён там быў, ён мне дазваніў. І атрымалася так, што вянок этот падкінулі у аўторак вечарам ці ў сераду з раніцы. Хазяін яго нашоў, наш хазяін, гаспадар, ён яшчэ скончваць там ремонт, і ён заўсёды там. А хазяін наш такі чалавек вельмі мнительны, будзем так казаць, ён перапужаўся вельмі. Вось, ён чамусьці вырашыў, што можа гэта яму. Ён вельмі спужаўся, ён нашых беларускіх жартаў не разумеюць, для яго гэта быў жах вялікі, ён не гатаў, як я. І ён гэтый вянок этот вывез і на кладбішча выкінуў. Не выкінуў, там недзе паставіў на кладбішчы. І ён не расказваў мне пра гэта. Не расказваў нікому, таму што, напэўна, ён пабаяўся мяне спужаць гэтым, што мы, ну, што тут такое робіцца, так? Вось. І я не ведала пра гэта. А яны бачаць, што я ніяк не рэагую гэтыя дні, што вось, што знаць, напэўна, я яго не знайшла гэты вянок, і яны ўжо прыслалі мне гэты фотаздымак гэтага вянка. То бок, умоўна кажучы, гэта фактычна ну, падзеі былі адна за адной, ці ў адзін момант. Можа, у адзін дзень, я не разумею. І 2 разы на туды прыязджаюць, таму што гаспадар сказаў, што вянок спачатку стаяў на том баку гэтага плоту, ну, там такая, з боку дарогі з боку дарогі, а потым як ён спужаўся, не чапаў яго, а потым як ён прыехаў другі раз, ён ужо быў перакінуты на тую старану дадому. Ось, так што яны 2 разы там былі. Яны пабачылі, што я не рэагую з гэтай боку, не ўбачылі, тады на мяне кінулі яго туды. Ім вельмі хацелася, каб я яго сама ўбачыла. Але атрымліваецца 2 моманты. Па-першае, ну, наколькі я ведаю, як працуюць шэлтары, яны не асабліва публічаць інфармацыю, дзе сам шэлтар знаходзіцца, як там туды патрапіць і гэтак далей. То бок, як стала вядома, ну, то есть, ці была публічная інфармацыя пра новы адрас і ўвогуле пра планы пераезда? Пра планы пераезда была інфармацыя, мы нават на Байсоле збор зараблялі, нам надо ложкі купіць аднаспальныя, вось. Ну, там нідзе не
адрес не указываўся. Вось. Інфармацыя, зналі інфармацыю пра адрес невялікае кола людзей, але, напрыклад, тыя, хто жывуць у шэлтары, мы гэта абмяркоўвалі, і яны ведалі адрес, каб яны паглядзелі, як там даязджаць да цэнтру, вось, каб гэта была ўжо камунікацыя. А там, дзе ведаюць больш, чым 2 чалавекі ці 3, гэта ведаеце. Я не магу зараз сказаць, адкуль пайшла інфармацыя. Ну, гэта невялікае кола было людзей, якія ведалі. Але ў любым выпадку атрымліваецца, што как бы інфармацыя пра тое, што новае месца шэлтара там ёсць ці будзе, ну дакладней, але калі пераезд, яны яшчэ не ведалі. Не ведалі, нет, не ведалі. То бок гэта ўсё мы самі не ведалі, калі будзе пераезд. То бок гэта хутчэй за ўсё інфармацыя не з блізкага кола вашага пайшла не. Не, так, яны не ведалі, што яны раскідулі туды вянок. Адрес цяперашняга шэлтара, ён вядомы, нават на БТ пра яго казалі, там тур, гэта то ўсё гаварылі. Вось. І ён настолькі вядомы, што ім бы было прасцей сюды прывязці, так? Каб ужо я заўважыла. Яны ж хацелі чаго дабіцца, каб я заўважыла. А тую інфармацыю, што мы яшчэ не пераехалі, яны не ведалі. Ну ты прыязджаеш, не бачыш там людзей, не бачыш нейкай движухі, а калі дом, дзе знаходзіцца шмат людзей, ну там же павінна быць нейкая актыўнасць, а тым больш, што калі прыязджалі 2 разы з гэтым вянком, то неяк вот дзіўна, ці там с мыслительнымі працэсамі складана. Ну то, што с мыслительнымі працэсамі складана, дык это ж ужо відавочна, што там складана з працэсамі. Там нездаровая псіхіка ў людзей, і розуму там не шмат у галаве, калі такое. Ну, чалавек, который здравамыслящы, будзем казаць, чалавек, ну ніколі такога ж не зробіць. Ну так што тут уже казаць, пра якія мазгі казаць у той галаве, правда? Ну як, калі гэта разлічана было на тое, каб вас прывесці ў нейкі там псіхалагічны разлад, псіхічна неяк на вас паўплываць, ну то можа это прадуманая такая іпсо, такая как бы атака на вас, таму... Я скажу, не паўплывалі они, хай яны не радуюцца там, што яны паўплывалі. Мне нават калі я атрымала гэту фотаздымак з вянком, і то мне было, ну, не спужалася і они. Мне было, ну так, не так я ўжо паржала, як першы раз. Трохі было так сабе такой настрой, але не запужалі мяне гэта нічым, ну правда. Не атрымалася ў іх. Так, ну спроба пажартаваць у Андрэя Прохаренка наконт слова гаспадар, якое прагучала датычна гаспадара дома. Ну калі ты арендуеш, бярэш на час укарыстання у любой рэчы, там скажем маёнтка там ці яшчэ што-нибудь, ёсць гаспадар, калі ты арендуеш. То бок што знайшоў і спрабаваў якім чынам патроліць, які у вас там яшчэ не отменили рабовладельчество. Андрей Прохаренко, а як наконт рабаўладальніцтва у Беларусі? Нічога там подумать, сказаць не хочаце, дзе там гаспадары, дзе там вот усё астатняе, наколькі вы там што то самое там? Ну я хочу сказаць, гаспадар гэта пераводзіцца з беларускай мовы на рускую хозяин. Я имею в виду хозяин дома. Я не уласнік дома, я не гаспадар дома, я найматель, ён мне наймадатель. Ён ёсць уласнік дома, ён ёсць гаспадар дома. Ну вот, ну трэба ж да нечага дакапацца, правда? Ну просто думаю, что вот такое закінуць і ўсе там адразу без мыслительных працэсаў. Правда, Дмітрий, няма мыслительных працэсаў. Тым не менш, то бок вы працягнеце сваю справу, гэта зразумела, але нейкім чынам на вас гэта паўплывала, не паўплывала, я маю на увазе тое, што быў нумар рахунка пазначаны, тое, што вот такім чынам гэта ўсё было пададзена. Таму што часам людзі пачынаюць, ну так, асцярожна, з насцярогай ставіцца от да іх там падвышаная увага з боку, умоўна кажучы, спецслужбаў, да прыкладу, то можа і нам там лепш не мець з імі справу, каб і нас не закранула гэтым чынам. Ну, ведаеце, я нават оставлю вам, Зміцер, калі можна, нумар рахунка нашага фонду, таму што вы ведаеце, што такое пераезд, і заўсёды нам МГФ аплачваеце і аренду дома, і камуналку, вось, і такія, ну, таксама, ну, не ўсе патрэбы яны могуць нам аплаціць, таму што іх таксама ёсць правіла выдзелення сродкаў, так, это ж адказнасць, вось. Таму пераезд патрабуе таксама дадатковых сродкаў. У нас пакуль на фондзе іх няма, таму мы
мы калі хто-нибудь захоча нам дапамагчы не нам, не фонду, а людзям, палітвязням, якія там жывуць і будуць жыць, то калі ласка, каб зрабіць ім больш утульнае і камфортнае жыццё. Напрыклад, у нас зараз не хапае сродкаў, каб купіць ложкі. Вось, там мы перавезём свае старыя канапы зараз туды, якія ім ужо 4 гады. Так, я насабірала ў тым старым шэлтары вельмі шмат маёмасці, і лядоўні, і пральні. Гэта прывазілі асабіста мне ў шэлтар нашы беларусы. Але хацелася б, конечно, каб ужо замест гэтых старых канапаў паставіць такія простыя ложкі. Бо канапа, як яна не разложана, яна вузка, як я разлажыць, яна займае шмат места. Таму заўсёды, калі хто-нибудь захоча памагчы, я ж кажу, замест того, каб купляць вянок, перакіньце вы грошы лепей гэтыя. Можа, што-нибудь дапамога будзе ў шэлтары, купім якую-нибудь рэч патрэбную для палітвязня. А так, што, выкінулі вянок, выкінулі. Конечно, давайте. Вось, вот вы думаете, что лепей потратить, там, умоўна кажучы, некалькі сотен тысяч доллараў на тое, каб дзіцёнку беларускаму дапамагчы з лячэннем? Не, яны лепей накіруюць гэта на аплату працы бота фермаў, якія будуць рабіць DDoS-атакі на там выбарчы сайт Координацыйнай рады. Что вы говорите? А тут яны хотели вас атаковать, навошта яны там нейкім там дзецям у Беларусі ці там людям у шэлтары дапамогуць. Яны вот так яно працуе. Давайте вы узгадали про тое, что адразу пасля нашага эфира ідзеце ў паліцыю. Так, 13 гадзін. Ужо візіт дамоўлены, так. Тут у Варшаве, так. Не ў Частахове, дзе з'явіліся гэтыя... Не, тут у нас по месту того дому мы дамовіліся, мы идем с гаспадаром, опять же, что напишут гаспадар, з уласнікам дома буду казаць, каб нікого там не трывожыць надо. Мы идем с... Да, дарэчы, Андрей Прахаренко, гаспадарыня Ганна не сказала хозяин, яна сказала гаспадар. Так что как-то все ж таки разумеете розницу, хотя вам, видать, складана. Мы идем с уласнікам дома, и ён поляк, ён таксама ён атрымаў вельмі такое псіхалагічнае ціск такі псіхалагічны, яму гэта цяжка было перажыць, ён пацярпеў болей, чым я, напэўна, таму што я не спужалася, а ён вельмі спужаўся. Вось, і таму мы ідём з палякам удваіх, і я так лічу, што, можа, польская паліцыя больш будзе шукаць, лепш будзе шукаць, калі заяву напішыць паляк, так? Я спадзяюся яшчэ і на гэта. Вось, мы будзем пісаць заяву ўдваіх. Вось, таму што гэта ён уласнік дома, да ягонага дома прывезлі вянок. Вось, а я буду пацверджваць, што гэты вянок тычыўся мне, таму што пакажу ўсе гэтыя фотаздымкі. Вось, і я думаю, што там яшчэ насупраць дома ёсць такія дамы вялікія. Не збоку мы запыталіся у гэтых людзей, якія суседзі збоку, у іх няма відэакамераў. Вось, а насупраць ёсць такія вялікія дамы, там, напэўна, ёсць відэакамера, але гэта будзе глядзець паліцыя. Мы не маем прыйсці, не маем такой магчымасці прыйсці ў той дом і запытаць гэта. А паліцыя прыйдзе, паглядзець усе відэакамеры. Вось. І гаспадар, уласнік дома, сказаў, што заўтра павесіць у нас на відэакамеры на тэрыторыі, там, дзе ёсць вароты, там павесіць 2 відэакамеры, ўжо будуць відэакамеры. Так што папярэджваю тых, хто гэта робіць, што відэакамеры ўжо будуць. Праходзіце, вам бы зробяць добрае відэо, потым разам з паліцыяй паглядзіце гэта відэо, будзе очень інтарэсна, да, Прахаренко? Дарэчы, слухай уважліва, я сказаў не пра гульні, а пра хворых дзяцей у Беларусі, на якіх чамусьці у рэжыма лукашэнкаўскага грошай не знаходзіцца, зато знаходзіцца на ботаў. Давайте про шэлтар трошку яшчэ паговорым. Ці можна казаць ужо, як калісь запланаваны пераезд, як зменіцца увогуле, можа быць, праца, умовы, там магчымасці для прыняцця людзей, то бок больш падрабязна пра новае памяшканне шэлтара? Ой, гэта моя любімая тэма, таму што я жыву гэтым ужо, напэўна, другі месяц. І мне хочу сказаць, што нам вельмі цяжка дастаўся гэты дом, таму што
ведаеце, што пад шэлтар уласнікі не хочуць здаваць дамы свае, тым больш такія камфортныя, як гэтыт. І нам дапамагла наша рыэлтарша, якая беларуска, яна за нас там дзяржала ўсю абарону, вось, і нарэшце мы заключылі дамову, падпісала з гаспадаром, і ўсё окей зараз. Дом намнога лепшы і не намного больше, но больше, але ён лепшы. А цана тая самая, якую мы плацілі за той стары шэлтар. Вось. Там і кухні дзве ёсць, і там прасторы больш. І там гэтыя пакоі, у нас былі маленькія пакойчыкі, там пакоі большыя. І там будзе, удвая больш можна будзе размесціць людзей. Вось. І там ёсць агрудак такі класны, вялікі. І там ёсць парнік з міцер, дзе я буду памідоры пасажу адразу, як пераеду. Я ў Беларусі выращивала памідоры, гэта моё было улюблёнае заняткі, мне вёдрамі собирала памідоры, я і сваіх усіх кормила, і сок томатны ставила, і раздавала людям, так что... Я так разумею, что по тэрмінах ужо мусілі рассаду пасадзіць. Не, я яшчэ успею, я яшчэ паспею. І вось там яго трэба купіць яшчэ плёнку, зрабіць, абцягнуць этой плёнкай і пасадзіць рассаду, яшчэ паспею до конца мая. Вось. І прыйду до вас у студыю, і калі запросіце, будете у вас мэта мяне запрасіць, і прынясу вам цэлую вядро памідор, абяцаю. Таму што гэта маё занятка, я гэта умею, я гэта раблю. Я яшчэ ў Беларусі свіней гадавала, ведаеце, но я там свіней не буду гадаваць. Чаму? Можна там побач з парніком зрабіць такую там невялічкі. Не, хай сабе ўжо абыдземся памідорамі, агуркамі, пакуль што. Гэта будуць памідоры для жыхароў дома. Гэта будуць памідоры свая з свайго гарода. Да нас будуць прыязджаць госці, журналісты будуць прыязджаць, і я буду іх частаваць, так? Так што... Дарэчы, госці да вас прыязджаюць часта. Я бачыў інфармацыю, вы запрашэнне дасылалі, на жаль, не атрымалася ў мяне прыехаць да вас, і там Ціхановская прыязджала, і Латушка, там і іншыя. Амбасадарка Канады. Амбасадарка Канады, і ўвогуле, как бы, публічнасць гэта, яна дапамагае вам ці не дапамагае, а наколькі вось да такой публічнасці вашыя жыхары шэлтара як да яго ставяцца? Добра ставяцца жыхары шэлтара, яны не паказваюць свае твары, таму што яны выехалі недавно, выйшлі за крату, яны вывозілі сем'ю, у нас жывуць сем'і з малымі дзяцьмі палітвязню, якіх вот на некалькі дзён. Учора прыехала яшчэ адна сям'я з дзіцём. Вось. І яны, але на гэтых сустрэчах яны не фатаграфуюцца, мы адразу кажам, што жыхароў нельга фатаграфаваць, а як было, прыязджалі, напрыклад, з амбасады Канады, то яны папрасілі прысутнічаць толькі 6 чалавек з нашага боку, таму людзі не паказвалі свае твары. Вось. Але ж пра публічнасць нам і вельмі трэба, таму што пра фонд толькі што стварыўся у феврале, у снежні, так, у гэтым годзе. І пра нас мала хто ведае, і пра нас не ведаюць донары, якія выдзяляюць на это грошы. Шэлтар працуе 4 гады. Вось. Працы зроблена шмат. Я палічыла, што гэта дапамога была больш чым 400 людзям, чалавекам. Вось. І зараз гэта не шэлтар ужо наблотны, гэта фонд «Прытуляй мяне». А фонд гэта больш, чым проста праца шэлтара. Фонд маюць розныя напрамкі дапамогі, працы па дапамозе. І таму вельмі хочацца, каб пра нас ведалі. Таму што многія кажуць, што это за фонд такі, я яго не ведаю. Ганну Федаронак ведаюць, а фонд не ведаюць. Вось. І таму у нас адкрыццё будзе такое ўрачыстае 30 мая. Дмитрий, ты мне абяцаў, як мы былі на канферэнцыі, што ты прыедзеш на адкрыццё шэлтара. Вось тебе пры ўсіх зараз паабяцай, каб усе ведалі, што ты 30 мая прыедзеш да нас на адкрыццё. Запрашаная будзе Светлана Ціхановская, ўжо запрасілі Павла Павловича Латушку, усе абяцалі быць. Нашыя чынчыны прыедуць, вось будет цікава. Мае сябры Міхай з Дмітром і Юра Стыльскі таксама, мы з ім сябруем, сказаў. Я ўсім кажу, слухайце, у нас грошы няма вам заплаціць, таму што, за канцэрт, напрыклад, Ганна, мы для цябе без грошы. Мне гэта вельмі прыемна. Ганна, мы за цябе, піша нам просто под нікнеймам юзер глядач ці глядачка, а тыя доўбні, што гэта зрабілі, Бог усё бачыць.
Тацяна піша: дзякуй Еўрарадыё за падтрымку спадарыні Ганны, яна наша беларуская дабрыня і мудрасць. Дарэчы, дабрыня дабрынёй і мудрасць мудрасцю, але Ганна яшчэ і наш крэатыў і наша как бы жартаўніца. Калі прыгадаць яе працу на на Белсаце, відэо, якія яны рабілі, якім-небудзь чынам плануеце абыграць у жартаўлівым такім стылі гэтую сітуацыю? Я маю на ўвазе не з пераездам, а с вянкамі і ўсім астатнім. Слухай, Дмітрий, ты вот мне падказаў добрую ідэю, абавязкова зраблю. Я пакуль пра гэта не думала, вельмі много сейчас спраў, што просто галава кругам ідзе, і выбары у нас у КР ідуць. Можна я трохі прарэкламірую не свой спіс, а просто выбары, каб людзі галасавалі, таму што каму не патрэбна гэтыя выбары КС, каму? Рэжыму Лукашэнкі, так? Чым менш нас будуць усюды на ўзроўні ў Европе, усюды ў ўсіх гэтых структурах еўрапейскіх, тым болей, калі не будзе нас, то будуць яны. І я хочу сказаць, што гэта бяспечна. Многія пішуць, што гэта небяспечна. Гэта бяспечна. Прошлыя выбары, тыя выбары, якія былі ў тым годзе, я ведаю беларусаў, якія галасавалі, і гэта было бяспечна. І зараз той самая платформа Тарсланы на бяспечная платформа. І зараз я ведаю, у Беларусі людзі галасуюць. А нашы людзі, якія выехалі, гэта каля мільёна, напэўна. Чаму не прагаласаваць тыя, хаця б гэтый мільён, які выехаў? Вось. Гэта ж такі самы спосаб барацьбы з рэжымам, калі ў нас будзе свой орган і мы прагаласуем за яго, так? Таму я зараз не рэкламую наш спіс, хаця мой спіс номер 9. Ну, выбачайце, ну гэта ж так, ну, я так лічу, трохі можна, адну хвілінку. Але галасуйце, просто галасуйце на выбарах. Не за мяне, за каго хочаце, але просто галасуйце, калі ласка. Ну, бачце, я тут падтрымліваю вас у гэтым закліку галасаваць. За каго галасаваць? Кожны хай робіць выбор сам асабіста, там пераходзячы, кіруючыся сваімі ўласнымі там альбо палітычнымі поглядамі, альбо можа быць камусьці знешне хтосьці больш падабаецца. Справа толькі ў тым, што вот я цягам вот это апошняга дня чытаю інфармацыю, вельмі шмат складанасцяў з самой працэдурай галасавання, пачынаючы ад таго, што ў кагосьці няма дакументаў адпаведных, каб прагаласаваць, у кагосьці штосьці не складаецца, а хтосьці просто ідзе галасаваць і не спрацоўвае там некалькі спробаў. Таму што атакі ідуць атакі. Гэта ідуць атакі фашысцкага гэтага рэжыму лукашэнкаўскага, ідуць атакі. Яны ж так з гэтым, ім же ж гэта так трэба ж, каб гэтага не было, што яны гэтыя атакі просто ідуць, гэта просто немагчыма, якія атакі. Так не было першым у тым галасаванні, у тым годзе, як зараз яны гэтыя атакі робяць. Але, знаеце, ведаеш, Дмітрий, скажу, галоўнае, каб было жаданне. Калі ёсць жаданне зрабіць гэта, то ты будзеш, ну, не атрымалася нават зараз, ну, праз 2 гадзіны паспрабую, ну, не атрымалася сёння, заўтра паспрабую. А так ужо, ну, мяне атрымалася і хай сабе. Не, так не трэба рабіць. Ну, вот правильное слово, галоўнае, каб было жаданне. І шмат у каго нема жадання. То бок яны і не супраць. Ну, і такія, а на што гэта? А сэнс які? А толку з гэтай координацыйнай рады? Ну, давайте будем так лічыць, што гэта барацьба з рэжымам. Мы ўсе ў 20-м годзе падымаліся на барацьбу з рэжымам. І зараз давайте будем так лічыць. Калі я прагаласаваў, значит, працягваю барацьбу. Добра, адкажыце мне на іншае пытанне. Вот сама, як сузаснавальніца фонда, кіраўніца шэлтара, вот тое, што вы, умоўна кажучы, будете, ну, дэлегаткай гэтай координацыйнай рады. Як гэта дапаможа вам у вашай дзейнасці? Што для вас асабіста, вось, як у працы шэлтара, як на яго паўплывае? Я вам зараз раскажу. У мяне не шмат часу вольнага, ведаеце, у мяне, акрамя маёй працы, которая займае мае 24/7, мне яшчэ і сям'я, і ўсё. Але я іду ў КР не для того, каб піарыцца, там, ці каб пра мне не хапае часу, каб яшчэ гэтым занимацца. Але ж я іду для того, каб працаваць яшчэ далей і лепш, таму што у меня будзе наша координацыйная рада польскім сеймам прызнала
прызнаныя ўжо, і ў мяне будзе мандат, і я з гэтым мандатам, если калі я раней ішла, напрыклад, у мэрыю варшаўскую, моя яшчэ мэта такая атрымаць будынак ад варшаўскай мэрыі, заніжаная аренда ці нават дарма, каб ён быў на 5 гадоў, і ён быў у нас, і ён быў такой беларускай прасторай. Але у нас была мэрыя, у кастрычніку прыязджала, яны таксама папісалі, паабяцалі, і на тым і скончылася. Я магу зараз ісці ў мэрыю не проста як Ганна Федаронак, не проста як прэзідэнт Заржонфонда, а як маючы мандат легітымнага органа. І прасіць ужо, я буду з імі размаўляць нараўне, будзем так казаць, так? Амаль што нараўне. Вось. І мне гэта патрэбна, каб я магла размаўляць з польскімі ўладамі, і гэта мне патрэбна будзе ў працы, таму што мы... Вы думаеце, гэта спрацуе? Ну вот у Латушкі ёсць мандат. І колькі ён здолеў, дзякуючы гэтаму, ён робіць шмат, тут пытанняў няма, але што ён здолеў зрабіць, дзякуючы менавіта гэтаму мандату, колькі да яго звярталіся, і ён сам у гэтым зацікаўлены знайсці нейкую прастору для тых жа самых купалаўцаў, нейкай такой культурніцкую, каб было сваё, так і не здолеў прабіць там. Іншае пытанне таго ж самага пашпарта замежнікаў, каб ён быў не на год, а болей. Вот прыходзіць, вот з мандатам, вось я Латушка, і што? І нічога не атрымліваецца. А калі гэтага не будзе, то ніхто не будзе гэта рабіць і прабіваць гэта ўсё, так? Вы ведаеце, што такое Еўропа? Яна вельмі доўга, бюрократія такая, што гэта вельмі ўсё так вот такімі маленькімі сцяжочкамі. Але ж робіцца, напрыклад, видите, у міжнародны суд падалі на Лукашэнку. Вось. Многія з банкамі зараз вырашаецца праблема. Я просто, ведаеце, я помню 21 год, як я сюды прыехала. Нават рабёнка немагчыма было ў школу уладкаваць. Без дакументаў, без нічога. А зараз гэта неба і зямля, за якія ў нас ёсць магчымасці. Нас ніхто не раўняе з расіянамі. У нас ёсць магчымасць, у многіх накірунках працы можна проста пачытаць на сайце Координацыйнай рады, сколько было зроблена. І, а калі хто кажа, навошта, яна не патрэбна, окей, давайте, што вы хочаце, каб я не было, вам будзе лепш ад гэтага, калі яна не будзе Координацыйнай рады. Просто, вот гэта будзе лепш. Я не ведаю просто, чаму такія меркаванні ў людзей. Я ж кажу, не будзе нас у гэтых парламенце ўсюды, не нашай дэлегацыі, не будзе Сціхановска, не будзе Латушка, значит, будуць лукашысты. Мы паказваем Европе, агучваем, што Беларусь гэта не Лукашенко. А калі гэта не рабіць, не будзе беларусаў, тыя, которые гэта агучваюць, значит, будзе Лукашенко у Европе ўсюды. Але пакуль што мы спадзяемся, што закон сапраўды не толькі працуе у еўрапейскай краіне, у Польшы, але і дзякуючы гэтаму закону, дзякуючы дзейнасці адпаведных службаў, тыя, хто вось такі тупы жарт паспрабаваў, ці можа быць наадварот, са спадзевам, што зараз яна ад страху, там ад псіхалагічнага шоку з'едзе з катушак, ці сапраўды памрэ, а тут ужо на табе ўсё гатова, і афішы расклеены. Окей. Не памру і не збіраюся, Дміцер, паміраць, слухайце. І калі хто-небудзь там будзе, калі нешта, не дай Бог, са мной атрымаецца такое, то я кажу, што гэта я не пакончыла жыццё самагубствам, не збіраюся паміраць. У мяне яшчэ мне яшчэ столькі працы ўперадзе. Мне жыць только пачалася ў 50 гадоў. Так што я яшчэ, говорю, буду змагацца і далей. У нас яшчэ тут вельмі шмат справаў. Дзякуй вялікі. Ну што ж, спяшаецца спадарыня Ганна ў паліцыю. Яе там ужо чакаюць для падачы заявы на тыя жартачкі умоўна, якія ў дачыненні да яе былі здзейсненыя, таму што такія жарты сапраўды трапляюць пад крымінальны кодекс. Дзякуй вялікі. Сусаснавальніца фонду «Прытуляй мяне», кіраўніца шэлтару, і сябра кааліцыі нумар 9 Латушка і рух за свабоду Ганна Федаронак была з намі ў эфіры. Раўняйцеся на спадарыню Ганну у тым сэнсе, як трэба рэагаваць на розныя дурныя жарты, непрыемнасці, і ўсё астатняе. З аптымізмам. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.